Што, прывітанне, сябра, як твае справы? Добра. Вельмі добра, вельмі цудоўна і вельмі нечакана. Мы штосьці сёння пішам. Таму што гэтага я ўвогуле не чакаў пасля працы. Вельмі складана. Але, можа, штось-небудзь з гэтага мы зробім добры, цудоўны контент? Так, прывітанне, сябры, першы гікаўскі ў вашых слухаўках у 19-й раз, кстати. Гэта вельмі шмат. Да. І пакуль мы не запыняемся. Так што уже колькі 5 тыдняў мы выходзім тыдзень у тыдзень. Так, гэта вельмі складана. Вось, хотим вам нагадаць, што у нас есть цудоўны тэлеграм-канал Суполачка, куды вы можете зайсці, паглядзець лепшыя навіны ў гэтай гульне. Таксама вы можете дадаць нам адзнаку на Spotify та Apple подкастах. Вы там также само можете заставить нам каментары, які мы зачытаем у эфіры. Далучайцесь да нас, радзьце нас сваім сябрам, бацькам, катам, сабакам. Усім і адразу. Гэта незвычайны выпуск. Мы тут не будзем абмяркоўваць нейкія навіны з гікаўскай тэматыкай. Мы вырашылі, Лёша вырашыў, што трэба рабіць нешта, трэба перавярнуць гэтую гульню. Вось, чаму я так вырашыў? Таму што я вспомніў, колькі месяца займае ў маім жыцці такое мастацтва, як інтэрактыўнае кіно, гульні у гэтым напрамку, і мне захацелася гэтым просто, ведаеш, пашырыць людзям, таму што гэты жанр, ён вельмі недаадзначаны. Людзі, якія ніколі не гулялі ў інтэрактыўнае кіно, яны не ведаюць, што страчваюць. Слухай, мне здаецца, што рывок інтэрактыўнаму кіно увогуле, я не кажу, што можа так 100%, але мне здаецца, што Detroit Become Human, ён падштархнуў людзей гуляць у такія гульні. Кожны раз, калі вось ад гэтай студіі выходзіць гульні, яно троху падштурхівае гэты напрамак, таму што тое ж самае было ў маём дзяцінстве, калі выйшаў Фаренгейт. Ты памятаеш такую гульню? Так. Фаренгейт — гэта ўвогуле першае інтэрактыўнае кіно, у якое я пагуляў. І пагуляў яго ў камп'ютарным клубе, і ў гэтым камп'ютарным клубе, ведаеш, што... Цябе ў камп'ютарным клубе быў Фаренгейт? Так. А ў мяне толькі Ален Шутер. Мой братка пазнаёміўся з гэтай гульнёй, прыйшоў ка мне дамой і пачаў распавядаць, што ёсць вось такая гульня, у якой не геймплей, а сюжэт. Так, кіно. Глядзі. Вось. Каму можа увогуле спадабацца інтэрактыўнае кіно? Таму, каго вельмі задзяўбаў інтэрфейс, каго вельмі задзяўбаў чытанне дыялогаў. Таксама, калі задзяўбаў цябе, вось ведаеш, усе гэтыя тэмы на фарме, што-небудзь па грындзе, пастрылушкі, пастрылушкі і так далее. Інтэрактыўнае кіно — гэта канцэнтраванае сюжэт. Гэта вось ведаеш, калі ты гуляеш у які-небудзь Dark Souls, і табе трэба адпачыць, уйсці ў бок, гэта пагуляць у нешта інтэрактыўнае кіно, паглядзець за сюжэтам, яксьці паўдзельнічаць у гэтым, але табе не трэба так напрыгацца. Чым мне спадабаўся тады Фаренгейт, гэта тым, што ты наблюдаеш за сюжэтам не толькі з аднаго плану, таму што адразу гуляеш за 3 чалавек. Калі вы ніколі не гулялі у Фаренгейт, справа ў тым, што вы гуляеце за убійцу, і вы адначасова гуляеце за убійцу і 2 дэтэктываў, якія яго ловяць. І ты сам уходзіш ад сябе, і гэта вельмі цікава глядзець, таму што ты не віновен у гэтым убійстве. Гэта не спойлер, гэта зразумела з першых 10 хвілін гульні. І зараз, канешне, Фаренгейт вельмі састарыўся. І гуляць у яго не так добра. Сюжэт усё роўна добры, акрамя канцоўкі, таму што там у канцоўкі наварацілі нешта, як гэта заўсёды і бывае. Але я раю пагуляць у Фаренгейт, калі вы ніколі не гулялі, калі вам там, напрыклад, спадабаўся Heavy Rain, гэта адна і тая студыя. У цябе з Heavy Rain'ам таксама ёсць гісторыя. У мяне вельмі цікавая гісторыя з Heavy Rain'ам, бо я з ім пазнаёміўся заўдзякі часопісу «Іграманія». Вось, так, і мне стала гэта так цікава, я так хацеў яго пагуляць, але ў мяне не было магчымасці, бо тады, наколькі я памятаю, ён быў эксклюзівам для якосці кансолі. Для PS3. Так. Вось, і у мяне брат яго прайшоў на эмулятары, і ён мне распавёў канцоўку. І я такі: навошта? Навошта ты гэта зрабіў? Потым я ў яго да сіх не пагуляў, калі што. Вось. А наступная моя гульня, інтэрактыўнае кіно, гэта было ўжо вельмі праз доўгі час, і гэта быў The Wolf Among Us. Вось, дарэчы, пра студыю Telltale Games. У іх вельмі шмат не такіх добрых праектаў, але Wolf Among Us — гэта нешта незвычайнае. Так.
Таму што я пасля гэтага пайшоў чытаць коміксы Fables і я быў вельмі неверагодна захоплены тым, што там адбываецца. Ну слухай, у іх зараз, мне здаецца, з добрых гуль, ну вельмі багата каму падабаецца Walking Dead. Так. І вельмі каму я чуў вельмі ось такія хвалебныя одгукі аб Tales from Borderlands. Borderlands. Вось гэта. Так, пра яго. Зараз я вельмі чакаю другую частку The Wolf Among Us, таму што я хочу перапрайсці першую, гэта зразумела. І яшчэ одно інтэрактыўнае кіно, аб якім мы хочам сёння паразмаўляць. Гэта моя любимая. Так, ты мяне з ім таксама пазнаёміў. Я памятаю гэтыя часы, калі я прыходзіў з пар у абшагу, просто браў сабе які-небудзь напой і ўключаў сабе Life is Strange. Так. Вось пра гэта мы гутарку сёння і будзем весці. Мне здаецца, што Life is Strange гэта такая самая недоацэнённая, недоадзначаная гульня, якая існуе ў гэтым жанры, таму што вось у ёй вельмі мала павагі было. У яго есть маленькая камьюніці, якому оно падабаецца, а ўсё астатняе камьюніці лічыць, што гэта гульня для дзяўчынак, пра падросткаў, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але гэта незвычайнае інтэрактыўнае кіно, я хачу яго параіць тым, хто не гуляе ў гульні увогуле. Каму гэта, як ён лічыць, яму гэта не цікава. Таму што гэта не гульня, гэта цалкам мастацтва. Я ведаю, што там так, гэта цальная гісторыя. Не такі незвычайны сюжэт, як некаторыя лічаць, што там няма геймплею і так далей. Але вось тая дэтэктыўная гісторыя, якая разгортваецца ў сюжэце Life is Strange, яна такая сама інтэрактыўна кіношная. Мне па гэтаму яна вельмі падабаецца лепей, чым там, напрыклад, Detroit Become Human, таму што я ведаю, што ў Дэтройце вельмі шмат канцовак. Але там такая гісторыя, якая не так жорстка мяне закранае, вот якую мне б хацелася. Я ўвогуле перапрахадзіў гэтую гульню 3 разы. Таму што першы раз я яе прайшоў залпам за одну ноч. Побач са мной спала моя дзяўчынка, я не мог лечь спаць, пакуль я не праглядзеў усё, што там здарылось. Другой раз я на наступны дзень прыйшоў к сваёй дзяўчынке і сказал: ты павінна гэта прайсці. А она ў мяне ніколі не гуляе ў гульню, вот увогуле ніколі. І яна прайшла цалкам Life is Strange, і ў 3 раз я также прыйшоў к свайму сябру і таксама яму сказаў, я яму кажу, мы павінны гэта прайсці побач. Не, я гуляў, я её перапраходзіў толькі 2 разы. Мне гэтага такой, ну так, добра. Самае жудаснае, што у мяне не атрымалася нават з другога раза, гэта дапамагчы Кейт. А ў мяне атрымалася. А я не змог. Таму што я пачытаў гайд, як ёй дапамагчы, таму што мне было цікава на што. Давай вось зараз, калі мы пачалі пра сюжэт, давай паразмаўляем пра сюжэт. Ён павествуе нам аб тым, што дзяўчынка па імені Максін, яна прыязджае ў Аркадію Бэй, гэта маленькі горад, і ідзе навучацца ў акадэмію Блэквілл. Яна навучаецца на фатографа. І гульня пачынаецца з таго, што яна сядзіць, сумуе на уроках, і пасля сумнага урока ідзе ў прыбіральню, дзе яна бачыць незвычайную сцэну, дзе нейкі Нейтан Прэскат нападае на сіневалосую дзяўчынку. Ён дастае пісталет і застрэльвае яе. Пасля гэтага Макс адчувае нешта незвычайнае і пераматывае час назад. Яна зноў апыняецца ў сваім класе і зноў апыняецца на сумным уроке, дзе яна вось пачынае нешта разумець, што нешта не так. Слухачы гэтага не чуюць, але ў нас на фоне гуляе музыка з Life is Strange. Яны будуць гэта чуць. Ну вось, я цябе слухаю, у мяне ўспамін, і гэта яшчэ музыка наверх накладваецца, і у мяне зараз слеза пацячэ. Так вось, яна выбірае тое, што зноў пайдзе ў туалет і папытаецца дапамагчы гэтай дзяўчынкі, і калі Нейтан Прэскат нападае на сіневалосую дзяўчынку, яна проста ўключае пажарную трывогу і ён ратуе, яна яе ратуе. Вось такая завязка. Наша дзяўчынка можа пераматваць час назад, але не на доўгі час, і вырашаць нейкія галаваломкі. Вось у гэтым, наверное, і структурна базіруецца ўвесь і сюжэт, і геймплей, таму што увесь геймплей гэта цалкам гэта нейкія маленькія галаваломкі,
Так. якія ты просто з дапамогай пераварачвання часу просто вырашаеш. І потым у цябе ёсць выбор ці там злавацца на людзей, ці здзівацца над імі. Таму што как ты памятаеш, дупу. Да, там можна абліць краскай Вікторыю, гэта такая цалкам сучка, якая заўсёды цябе перашкаджае. Bad bitch. Да. І над ёй можна паізмывацца. Што ты хочаш распавесці пра сюжэт Life is Strange? Вось твои адчуванні, калі ты ў першы раз гэта пагуляў? Слухай, першы раз, мне здаецца, я пачаў яго гуляць толькі з другога раза, таму што ён вельмі медленно, вельмі нерушна, ён разганяецца. Гэта ты ў Life is Strange True Colors не гуляў? Я пра гэта таксама распавяду потым. Я хацеў пагуляць у Before the Storm. Я пагуляў, мне здаецца, я прайшоў яго там крыху еткі. Я прайшоў першую главу, а пасля гэтага просто паглядзеў сюжэт. Ну вось. На Ютубе. А калі што таркаецца першага сезона, то гэта вельмі добрая гульня. Гэта вельмі цікавы сюжэт, якім ты бярэш удзел. І гэта вельмі цікава сачыць за тым, як твои рашэнні ўплываюць на тое, што адбываецца наогул цябе. Вось, таму што ты можаш там штосьці зрабіць, а потым ты можаш ісці просто па свайму інстытуту і ўчуць, што вось там калісьці было штосьці, што вось такое здарылася, такі, ага, а гэта я зрабіў. Life is Strange гэта, дарэчы, першая гульня, у якой я пачаў, ведаеш, як выбіваць плаціну. Я пачаў у гэтай гульне збіраць першыя ачыўкі, таму што я прахадзіў на Xbox 360, а другое, я ў гэтай гульне пачаў вывучаць мір цалкам, таму што мне было цікава ўсё. Я глядзеў на фотаздымкі, я хадзіў па класах гэтым, захадзіў у туалет, чытаў надпісы на сценах, таму што мне было цікава. Зараз, калі я прахадзіў True Colors, а я яго там, дарэчы, прайшоў там 3 дні таму ці больш, і я там таксама гэта рабіў, і мяне вельмі задавальніла як фаната серыі тое, што там вельмі шмат адсылак, адправак. На другія часткі? Да, на другія часткі. Там вельмі шмат адправак на другую частку, якую я не гуляў, пра мальцоў. Там, ці памятаеш, была другая частка пра пацаноў з Мексікі і род-муві. Так. Вось, я яе не прайшоў, але у True Colors яшчэ і шмат вось такіх адправак да Before the Storm і першай часткі. Ну вось ведаеш, мне True Colors, яна мне не спадабала, ну я яе не гуляў, калі што, але мне яе вокладка гульні мне не спадабалася тым, што галоўны персанаж, які зразумеў, гэта галоўны персанаж, так, яна выглядае як такая, ведаеш, сильная это незалежная. Вось да гэтага, дарэчы, акрамя таго, што там можна пабудаваць адносіны з дзяўчынкай, там больш ніякай павесткі няма. Я не магу сказаць, што яна сильная і незалежная, але не за конт павесткі, а за конт таго, што яе незвычайная гісторыя, таму што гэта дзяўчынка, калі ёй было 9 гадоў, яе засунулі ў інтэрнат, і ні адна сям'я яе не згадзілася ўзяць к сабе. Некалькі сем'яў збіралі, але потым яе возвращалі ў інтэрнат. І яна стала такой моцнай і незалежнай праз гэта, таму што яна нікому не была нужна ніколі, а другое, яе вельмі булілі. І вось закон гэтага яна навучылася драцца і за сябе стаяць і так далее. Таму вось я цябе раю пагуляць у True Colors. True Colors гэта не такая добрая гульня, як першая Life is Strange, але яна не такая добрая толькі за конт таго, што яна вельмі шмат раскачваецца. Там не такая гісторыя, якая вось там цябе трэба ўратаваць чалавека і так далей. Гэта гісторыя, якая пра тое, што чалавек можа ненавідзець свайго рабёнка, свайго дзіця. Гэта гісторыя пра страту і пра смерць. То бок там не так шмат вось гэтага паранармальнага. Там больш галоўная фішка гераіні Life is Strange True Colors у тым, што яна можа адчуваць эмоцыі іншых людзей. То бок яна бачыць ауру нейкую і можа счытаць яе і паняць, аб чым ён думае. Ну, што ён адчувае. Аналаг перамоткі часу ў Макс, так? Так. Але яно, ведаеш, яно вельмі заскрыптованае. Ты можаш, канешне, хадзіць па гораду вывучаць, але ты яшчэ можаш прыкасацца да нейкіх рэчэй і адчуваць моц гэтых рэчэй, што там, напрыклад, адчуваў чалавек, які там трымаў пласцінку з музыкай. Ну, слухай, мне падабалася гісторыя першай Life is Strange за конт таго, што там усе гэтыя персанажы, яны выглядаюць як, ну, гэта звычайныя школьнікі.
Так, Вось мне таксама гэта вельмі падабаецца. там няма ніякіх такіх маштабных якісьці праблем, ну акрамя Я вось хочу дадаць, канцоўкі. гэта не тыпічныя школьнікі, вось якіх мы бачым у амерыканскіх так, фільмах, так, гэта не ты па 3 метра ростам, Так, 4 метра шырын. Гэта звычайная подростка. Так, гэта звычайныя подросткі. Макс выглядае ввогуле як хлопчык. Калі шчыра кажучы, калі не ведаць. Хлоя таксама. Хлоя, Хлоя гэта сіневалосая дзяўчынка. Так, але Хлоя гэта чысты секс, так што. Ну так, я таксама закахаўся. Вось. Гэта такая бунтарка, анархістка. Панкушка. Так. Вось, і закон таго, што гэта звычайная гісторыя, цябе яксьці лягчэй перанесці на сябе і зразумець тое, асабіста ў том узросце, якім я гуляў яе ў інстытуцкія годы, мне было лягчэй зразумець пачуццё усіх гэтых герояў, таму што гэта не нешта такое, што ведаеш там вось ён там не ведаю забіў маю маці ці яшчэ штось. Не, гэта звычайнае пачуццё школьнікаў, там вось схапіў двойку ці яшчэ штось. Мне здаецца, што тут трэба крыху распавесці пра сюжэт, таму што галоўны сюжэт базіруецца на тым, што лепшая сябра нашай сіневалосай дзяўчынкі Хлоі яна знікла. Яе зовут Рэйчел, і паўгады таму яна знікла. І весь сюжэт ён рухаецца вакол таго, што яны пытаюцца разумець, што здарылася. І вось гэта такая дэтэктыўная гісторыя, дзе яны маленькія рэчы збіраюць у пазл, і потым гэты собраны пазл вырашаецца ў нешта. Гэта цікава, за гэтым цікава сачыць, табе самому становіцца цікава вырашыць скласці гэты пазл. Вось, і мне вельмі ўвесь час падабалася чытаць смс-кі ад... У True Colors таксама есть гэтая тэма, і яна таксама зроблена вельмі цікава. Ну вось смс-кі ад сябра Макс, які ў яе быў каханы. Так. Вось. Там есть такі краш. Я такі, ты так стараешься, але яна гэтага не бачыць. Якая жуза! Вось, і ты такі, цудоўна. Я спадзяюся, што будзе нешта яшчэ такое, што мяне так жа зацэпіць, як першы Life is Strange. Я яшчэ гляджу скриншоты з True Colors, і ён мне падаецца якімсьці вельмі такім мульцяшным. Ён не мульцяшны, ведаеш, і вельмі выглажаны такі. Так, таму што галоўная гісторыя происходит таксама ў маленькім горадзе, які весь у кветках, ён такі весенні, вельмі павольны, і з-за гэтага, ён гэтым робіць такую атмасферу, ведаеш, вось усё добра, вось выглядае ўсё цудоўна і неверагодна, але тварыцца нейкі нуар. Гэта як Макс Пейн 3, які вось ён у Майаме, дзе свеціць сонца, Макс Пейн лысы з бутылкай там якога-небудзь бухла, але вось заўсёды які-небудзь нуар апыняецца. Вось у гэтым плане мне ён вельмі спадабаўся. Не, вось мне падабаўся першы за сваю атмасферу, таму што гэта вось, як я і казаў, гэта вось звычайная неверагодная музыка. Вось пра першую гульню кажучы, нет, пра першы Life is Strange, я хочу адзначыць, што вельмі неверагодная музыка, таму што той плейліст, той падбор, як яно зроблена, мне здаецца, што не кожны серыял Netflix так можа. Вось першае, што я адчуў, калі прайшоў першы Life is Strange, гэта нібыта я ў першы раз паглядзеў вельмі дзіўныя справы. Вось нешта такое у мяне было. Я паглядзеў нешта вельмі добрае. А яшчэ я прыняў гэтым удзел. Я ўсё памятаю той момант, калі ты зрабіў так, каб бацька Хлоі... тут будуць спойлеры, так што прабачце. Але даже калі вы даведаецеся канцоўку, мабыць, мы пра яе яшчэ паразмаўляем, вы ўсё роўна можете пагуляць у гэтую гульню, і вось мы вам ніяк не хлусім. Да. Гэта ніяк не паўплывае на вашы эмоцыі. Там яшчэ быў такі момант, калі па сюжэту у Хлоі бацька загінуў у аўтакатастрофе. У адзіны момант у цябе ёсць магчымасць гэта выправіць. Ты гэта выпраўляеш, ён астаецца жывы, але Хлоя становіцца інвалідам. Так, гэта такі неверагодны момант. Гэта канцоўка трэцяй часткі, і ты, калі у канцоўкі прыходзіш да Хлоі, яна выкатваецца на гэтым інвалідным крэсле, і ты такі... Так, мне здаецца, калі я гэта ўбачу, я проста сядзеў ось такім тварам хвілін 5.
Я не разумеў, а навошта можна... Ты не можаш знайсці ў сябе моцы, сілы, каб проста далей гуляць. Я ведаў, што яе бацька вельмі добры чалавек, але я не быў з ім знаёмы так, як я за 6 гадзін там. Так, за 6 гадзін плюс-мінус пазнаёміўся з самой Хлоей. Яна мне стала вельмі блізкай, і тут яна аказваецца ў гэтай інваліднай калыскі, і я такі... Можна гэта ўсё павернуць назад? І потым вырашаецца, што можна, але якой цаной? Там ёсць звычайны момант, таму што ў цябе ёсць магчымасць Хлою ў інваліднай каляскі, таму што ёй вельмі складана жыць, яна заўсёды на апаратах, там ёсць магчымасць яе ўбіць. Якое вырашэнне ты прыняў? Ты яе забіў? Не. Не? А я ёй даў марфін, таму што я убачыў, як яна страдае, таму я ўсё роўна час павярнуў, але вось хаця бы ў гэтай вселеннай, у гэтым свеце на некаторы час яе боль спынілася. Вось у гэтым пляне я вырашыў. Дзякуй, стала вельмі сумна, запісалі падкаст. Гэта мне і падабаецца Life is Strange, таму што пра яе... Ён выцягвае з цябе такія эмоцыі. Так, пра яе нельга казаць нешта толькі добрае ці толькі дрэннае, ты заўсёды будзеш сумаваць ад таго, калі ты размаўляеш пра гэту гульню. Тут, мне здаецца, з мяне жодная гульня не выцягвала столькі эмоцый, сколькі выцягвала Life is Strange. Ну, вось, можа, Wolf Among Us таксама. Крыху. Вельмі сумна стала. Гэта вось такое неверагоднае адчуванне, калі ў цябе з'яўляецца гульня, якая з цябе выцягвае эмоцыі. У мяне вельмі шмат вялікі бэклог, і я зараз гуляю у Star Wars Fallen Order. Таму што калісьці я яго дропнуў, зараз у мяне ёсць і час, і магчымасць у яго пагуляць, і я такі, добрая гульня. І ён таксама пытаецца падаваць сюжэт як і інтэрактыўнае кіно, таму што там шмат вялікіх кат-сцэны, там шмат вялікія размовы і так далее, але там нельга выбіраць дыалог. Вось, і мне праз гэта, а я яго пачаў гуляць пасля таго, як я перапрайшоў Life is Strange і прайшоў True Colors. І вось мне пасля гэтага я такі, трэба ж крыху давярнуць, выдавіце яшчэ з мяне слезу, вось давайце мне больше эмоцый, але не. Я хочу плакаць як дзяўчынка. Так. А калі вось так паразмаўляць, якія гульні з цябе сваім сюжэтам вытаскивалі ўсё ж такі эмоцыі? Ты можаш што-нибудь вспомніць? Акрамя Super Mario Odyssey. Слухай, вось Wolf Among Us, Life is Strange, мне здаецца, і ўсё. Астатнія гульні для мяне... Не, слухай, To the Moon. To the Moon, яшчэ, так. Так. У мяне быў час, у мяне ёсць сябры, які гуляю такія гульні, типа Factory, To the Moon, ось такое. І ён мне параіў, як To the Moon, і я яго прайшоў, і я такі... Так. Я To the Moon праходзіў на парах, на лекцыях. Таму што ты ведаеш, што я заўсёды хадзіў на пары з ноутбукам, я ці чытаў кнігі, ці гуляў гульні. І я сяджу, прайшоў у мяне дзе некае там крымінальнае права, лекцыя, я прайшоў To the Moon, такі плакаць хочацца. Вось. А так больш я нават і не вспомню нічога такога, каб яно мне ўелася прямо ў ўспаміны. Мне вось з усяго гэтага спамінаецца толькі BioShock Infinite, якая сваёй канцоўкай мяне просто размазала. Таму што я вельмі шмат гульняў прахадзіл, і вельмі шмат гульняў мне падабаецца. Мне, як мы казалі, там мне падабаецца вельмі Neverwinter Nights, але не з-за сюжэту. Мне падабаецца Dragon Age Origins, але таксама не з-за сюжэта. Мне падабаецца Oblivion, таксама не з-за сюжэта. Там частка і з-за квестаў, але астатнія гэта ўсё ж такі геймплей. Слухай, ты мяне зараз кінеш лайном, але я памятаю гульню, якую я не праходзіў, але я паглядзеў цалкам яе праходжанне на YouTube, і мяне ўразіла яе канцоўка, і гэта быў першы The Last of Us. Так, я зараз вспоминаю, чым ён скончыўся тым, што ён скончыўся тым, што расстраляў гэтых хлопцаў. Так, таму што яны хацелі дзяўчынку як антыдот. Я прахадзіў калісьці, але у мяне The Last of Us не выклікала столькі эмоцый, таму што мне здаецца, што я для яе быў вельмі гатовы. Таму што я яе прахадзіў не на старце, я ўжо счапаў вельмі шмат спойлераў, і я ўжо ўсё ведаў. Таму, The Last of Us таксама неверагодная гульня ў плане сюжэта. Але вось мне здаецца, што зараз вельмі шмат гульень яны сюжэтам не дажимаюць, таму што калі мы зараз з табой кажам пра, напрыклад, якога-небудзь ведзьмара, у якога добры сюжэт,
просто. Ну слухай, ты просто вспомни сцэну сустрэчы Геральта з Цыры, калі ён першы раз яе бачыў. Гэта ж... нет, я не кажу, што гэта не цудоўна, я кажу, што часта яны не дажимаюць сваім сюжэтам. Так, таму што зараз пачалі рабіць не сюжэтна арыентаваныя, а просто пачалі рабіць сервісы. Не толькі праз гэта. Калі мы паглядзім там, напрыклад, на Disco Elysium, то гэта не гульня-сервіс і добры сюжэт. Ну так, але гэта вельмі замала такіх гульн зараз. Так. Нядаўна выйшла гэта Trails from Zero. Не ведаю такого. Гэта гульня аб паліцэйскім участкі пра горад. Гэта гульня пра горад, у якім ёсць усялякі крымінал. Там уся гульня распавядае пра хлопца, які ўступіў у атрад, які робіць справы, якія ў іх просяць гэтыя гаражане. То есть яны хочуць падняць, яксьці так сказаць, рэспект паліцыі сярод... Street credibility. Так. Street credibility сярод гаражан. Вось. І таму яны вырашылі стварыць аддзел, які будзе толькі гэтымі справамі займацца. І там цікавы сюжэт, там цікавы, падаецца увесь табе сюжэт, просто ты глядзіш, ты сочыш за гэтым горадам, і ты можаш пайсці там у вёску каля гэтага горада, і там будзе ввогуле другое. Вось так мы і вызначылі такую незвычайную рэч, як усе кажуць, што вельмі шмат кінца, а кінца-то насамрэч не шмат. Так. Таму што вельмі сюжэтна арыентаваных гульняў іх не шмат. Там, напрыклад, калі мы возьмем там самыя вялікія эксклюзівы плойкі, там, напрыклад, God of War, гэта не сюжэтна арыентаваная гульня. Калі мы возьмем Чалавека-павука, яна сюжэтна арыентавана, але вельмі шмат там завязана ўсё ж такі на геймплей, і там не так можна пагрузіцца ў гэты сюжэт. Але сюжэт добры, я пра гэта не кажу нічога, але мне ўсё ж такі не хапае таго, каб пасля перапраходжання гульні цябе просто, ведаеш, размазала. Каб ты яшчэ гадзіну ляжаў, просто паталок глядзеў. Каб ты яшчэ тыдзень пасля гэтага гугліў толькі гэту гульню. Вось як у мяне гэта было з Life is Strange. Таму што я ўжо ўсе тэорыі. Я памятаю, што пасля перапраходжання Life is Strange я адзін раз у жыцці пашоў чытаць фанфік. І гэта было неверагодна, таму што мне вельмі не хапала. А па Life is Strange яшчэ ж выхадзіў комікс, вельмі лайняны комікс, просто жуть якая. Вось, я таксама даже гэты комікс чытаў. Трэба такія гульні рабіць, але... Слухай, Telltale штосьці пытаецца з гэтым зрабіць. Слухай, што з Telltale? Telltale студія, якая разарылася. І пасля гэтага прыйшлі іншыя людзі, якія ўзялі гэтую назву, яны адрадзілі студыю і пачалі будаваць зноў гульні. Зараз ад Telltale яшчэ не выйшла ні адной гульні, пра якую можна было б казаць, што вось яны адрадзіліся, таму што яшчэ яны ўсе ў распрацоўкі. Гэта будзе зразумела пасля Wolf Among Us 2, напрыклад. Вось я памятаю, што калі я прайшоў Wolf Among Us, гэтая студія праз некаторы час зачынілася. І я такі, ўсё, другой часткі не выйдзе. Потым праз яшчэ некаторы час выходзіць анонс о том, што вось будзе за Wolf Among Us 2, я такі, ура! І я такі, студія Telltale, я такі, ура! Людзі ввогуле іншыя. Я такі... Але слухай, зараз жа выйшаў ад іх Borderlands. Вось. І я нават не глядзеў пакуль адзнакі. Але мне цікава. Можа, там добрая гульня? Можа і так. Таму мне не зразумела далей, як у гэта ўсё гуляць, таму што я не гуляў у першую Tales from Borderlands. Я ў яе спрабаваў гуляць, але, калі ты памятаеш, у Xbox была праблема з тым, што яны ляцелі у 360-кі. У мяне тады паляцеў Xbox, і пасля... Чырвоная кнопка. Так, і пасля гэтага я ў яе не гуляў. Але калі выйдзе ремастер, ці іншае нешта, ці, мабыць, там на Nintendo Switch выйдзе ён, таму што ён должен выйсці на Nintendo Switch. На Nintendo Switch зараз выйшла Life is Strange, і True Colors. Улічваючы, што гэта не такія вельмі... Так, яны не вельмі требавательныя, таму што, мне здаецца, Wolf Among Us першая ёсць на мабільніках, і можна на мабільнікі пагуляць. Так.
Таму даже калі будзе на iPad, я, мабыць, і на iPad сябе гэта неяк куплю і буду гуляць. Таму што мне охоцца, мне не хапае далей вось гэтага экспірыенса. Таму што я памятаю, быў нейкі час, калі я, ведаеш, маліўся на тое, каб людзі зразумелі, што інтэрактыўнае кіно можна гуляць на iPad. Таму што тады выйшаў Фарэнгейт на iPad, я такі, вау, так можна было. Вось, давай крыху распавяду про Life is Strange True Colors. Гэта гульня выйшла год таму, рукі вось з бэклогам дайшлі толькі зараз, таму што шмат надзей у мяне на гэтую гульню не было, але ведаеш, што мне зразумела, што гэта гульня не дрэнная. У яе ёсць свае праблемы, але мне вось вельмі у гэтай гульне спадабалася бухаць. Таму што ёсць там моманты, калі ты можаш... Таму што хоць 10 ты можаш бухаць. Так, там ёсць моманты, дзе ты можаш выпіць, а тебе толькі исполнілася 21 год твоей гераіні, і ты можаш бухаць. Нажрацца, як сабака. Што першае мне кінулася ў вочы, у гэтай гульне мне вельмі не хапае новай Хлоі. Таму што у цябе адразу 2 чалавека, за якімі ты строіш адносіны, нейкія дружаскія, але вось такой новай Хлоі, вось гэтай панк-рокерскай, яе ўсё ж такі не хапае. Але там ёсць іншая дзяўчынка, якая таксама там на рокі, яна працуе ў краме, дзе прадае пласцінкі, і вось яна мне вельмі спадабалась таксама. Вось. Што трэба сказаць пра гэту гульню у самым першым пляне? Яе сюжэт пачынаецца з 3-го эпізода. Першы эпізод — гэта цалкам знаёмства, дзе ты нічога не можаш рабіць і нічога цікавага. Там няма ніякіх выбараў, якія бы паўплывалі на сюжэт. Другі эпізод, ён такі цалкам, ну, там пачынаецца адразу, я не ведаю, надо спойлер, не надо спойлер. Хочаш спойлер? Давай, ну вось. У нашай галоўнай гераіні яна прыязджае ў горад к свайму брату, якога она не бачыла 10 год, таму што жыла ў інтэрнаце. Ён не ведаў, дзе яна знаходзіцца, ён патраціў 10 год, каб яе знайсці. Калі ён яе знайшоў, завязка такая, як і ў першай часткі. Ну, не. Ну, плюс-мінус, таму што Хлоя і Макс яны таксама доўгі час не бачыліся. Ну, вось, яны не бачылі з 10 гадоў, яны ніяк не камунікавалі 10 гадоў, і яна да яго прыязджае, знаёміцца увогуле незнаёмым чалавекам. І яна даведваецца, што ў яго ёсць дзяўчынка, у гэтай дзяўчынкі ад былога брака ёсць дзіця. І яна сябруецца з гэтым дзіця, яна сябруецца з яго сябрамі. І пасля гэтага вырашаецца, што гэты брат, ну, ён цалкам недрэнны чалавек, які проста хоча забраць сваю сястру дадому і даць ёй новы дом, таму што ў яе ніколі гэтага не было. І там адбываюцца нейкія падзеі, у канцы якіх гэты брат забіваецца. І цалкам другой эпізод, ён пра скорбь, таму што цябе трэба зрабіць похороны. Цябе трэба пасядзець на памінках і так далей. Вось. І сюжэт пачынаецца толькі з 3-й часткі, але пасля другой вось гэтая скорбная эмоцыя, яна не адыходзіць ніколі на другі план. І вось мне она в гэтым вельмі спадабалася. Музыка ўсё яшчэ такая ж добрая, таму што можна таксама ўзяць плейліст з True Colors і таксама ім, ведаеш, атрымліваць асалоду ад таго, што адбываецца ў тваіх вушах. Сюжэт яго адразу не паняць, таму што сюжэт першай Life is Strange, ён адразу біў цябе ў лицо. Ну, просто вось першых хвілін ты ўжо там у тебя пачынаецца замес, у Хлою стреляют, ты адматваеш час. Ну, паўгадзіны пачакаць і ўсё будзе. Да, і ўжо пачынаецца. А тут не, тут трэба ўсё ж такі ў гэта вкаціцца, і тут ёсць такі нейкі застой, але гэты застой, ён кампенсіруецца тым, што ёсць атмасфера. Ты не просто ходзіш і ведаеш такі, когда сюжэт? Не. Ты ўсё ж такі адчуваеш атмасферу, адчуваеш музыку, тебе там нейкі эмбіент, дрэвы шумяць, кветачкі пахнуць, ўсё вось гэта. Вось. Але што мяне шакіравала ў гэтай гульне, так гэта багі, таму што багаў там шмат. Ну, слухай, яна такі выйшла на Switch. Ну, я не на Switch праходзіў, праходзіў на Xbox One, але Xbox Series. Мяне вельмі дабіла, што пасля кожнага плана, ну, вось ведаеш, як кіношныя планы, калі адразу паказваюць аднаго чалавека, адразу другога, заново прагружаюцца тэкстуры. І ты такі кожны раз такой, ну, я ж сачу за сюжэтам, навошта мне не маглі добра зрабіць, ці што. Там ёсць нейкі грынт геймплея.
Таму што цябе трэба ну вось калі ты хочаш, там ёсць вось гэтыя мелкія галаваломкі, якія цябе трэба выпаўняць, там каб знаёміцца з людзьмі і так далей, адчуваць іх эмоцыі, але гэта ўсё не так добра, як вось галоўны сюжэт, таму на гэта вельмі быстро забіваеш струк і пасля гэтага к яму не возвращаешься, таму што не вяртаешься, таму што вось гэта не так, як у першым Life is Strange, калі цябе трэба вось кожны маленькі кавалачак гэтага адчуць. Па крышачку. Ну да. Так. Мне вельмі спадабалася ў другім эпізодзе, там ёсць такі момант, што ты гуляеш у ДНД, і ў нейкі час гэта гульня на весь другі эпізод ператвараецца ў РПГ-ху. То бок гэта пакрокавы РПГ, як, напрыклад, Final Fantasy 1, дзе ў цябе ёсць каманда, дзе ты забіваеш розных фантастычных істот. Яны зрабілі Южны парк? Ну так, вось у гэтым плане. І ведаеш што, гучыць, мне здаецца, так сабе, але вельмі прыкольна. Мне гэта гульня не хапіла карты. Таму што ў цябе ёсць горад, ну, які абмяжоўваецца там галоўнай вуліцай, і там ёсць шмат заведзенняў, якія ты можаш зайти. Вось мне адразу не хапіла карты, пакуль я не вывучыў, што дзе знаходзіцца, каб ўсё гэта знайсці. Гэта яшчэ запомніць трэба. Так, але вось праз гэта я пахадзіў па гораду, і мне вельмі спадабаўся візуальны стіль гэтай гульні, таму што ён не нагадвае. Як я зразумеў, там штосьці каля хэллоуінскай такой амерыканскай атмасферы. Не каля хэллоуінскай, просто ведаеш, такая весенняя атмасфера з цвітушым горадам, везде кветачкі. Там няма ніякага такого. Там хорор ёсць, калі ты ідзеш там, напрыклад, у цёмны лес. Яны ўсё туды намешалі. Так. Там ёсць і хорор, там ёсць і крымінальная драма, там ёсць... Не, гонак няма. Мне вельмі спадабалася падыход сюжэту, таму што я яшчэ ніколі не бачыў гульні, дзе бы... Вось я казаў пра ненавісць к свайму сыну, што адна з галоўных гераін, яна ненавідзіць сваё маленькае дзіця. Я ніколі не бачыў гульні, дзе б вось вот так яно падавалася. Увогуле, мне з тым, што усей гэтай эмпатіі галоўнай гераіні, што яна адчувае эмоцыі, мне вельмі ўсё гэта нагадала серыял «Сексуальнае выхоўванне». Таму што там таксама ёсць вось гэты псіхалагічны момант, дзе ты спрабуеш дакапацца да чалавека праз яго эмоцыі, і вось цябе вельмі складана гэта і іншы раз зрабіць. Таму каму спадабалася «Сексуальнае выхоўванне», мне здаецца, яму спадабаецца і True Colors. І яшчэ няма павесткі, як я казаў. Мне здаецца, таму спадабаецца і першая частка. Ён вось такі, ведаеш, ён паказвае тое, як, ну, вось, звычайны быт людзей. Ён не паказвае аб тым, што вось ёсць якаясьці міжсусветная істота, якая нас вось-вось сажырэ, і нам трэба нешта з гэтым зрабіць. Не, гэта вось такое... Паглядзі, як жывуць школьнікі ў Амерыцы, і парашай некаторыя... Пра True Colors гэта не пра школьнікаў, таму што ім там усё ж такі там 21 год. Але, ну, падыход ён... Адзін і ты же. Да, ён сходны. Не захацелася пагуляць? Слухай, я хочу адразу перапрайсці зноў першую частку. І вось калі я зноў паплачу, можа тады я ўжо спампую сабе True Colors. Набуду, то спампую. Бо каштуе ён, што матка боска. Што будзеш рабіць з Before the Storm? Ці будзеш праходзіць яе? Я не ведаю. Таму што яны прадаюцца агулам разам. Ты набываеш две гульні за 40 евро, мне здаецца. Before the Storm та першы Life is Strange? Так. Яны адразу ідуць. Вось. І мне цікава, якім... Таму што я галасую ўсё ж такі за перапрахаждзенне ў такім парадку. Ты адразу праходзіш арыгінальную Life is Strange, потым праходзіш Before the Storm. Потым тыдзень адыходзіш ад першай часткі? Да, а потым праз тыдзень ты ідзеш і гуляеш у True Colors. Таму што другой гульні для мяне не існуе. Вось так, была ж. Я вось хацеў такі сказаць табе, што паміж гэтымі часткамі яшчэ штосьці было. Не, я спрабаваў знаёміцца, я прайшоў 1,5 эпізода і пасля гэтага кінуў, таму што гэта немажліва. Ну, таму што... А ты Before the Storm праходзіў? Я прайшоў Before the Storm 1,5 серыі і пасля гэтага яе дропнуў. Таму што яна не вельмі, так? Яна не тое, чтоб не вельмі, таму што мне не так цікава сачыць за сюжэтам, што адбывалася паміж Рэйчэл і Хлоей. Ага. Я паглядзеў потым поўны сюжэт, і ведаеш, ёсць такая тэма, як іграфільм.
Так. Вось я паглядзеў іграфільм по Life is Strange Before the Storm цалкам 8 гадзін і сюжэт там добры, але ён просто не пра тое, таму што ў Хлоі яе ж таксама ёсць супермоцы, яна можа людзей вывадзіць з сабе, у перапалкі вступаць. Ой, ну гэта зразумела было з першай часткі, з першай часткі з пачатку гульні самай. Вось. А так? Я не ведаю, я здаецца, набуду сабе першую частку, я яе перапрайду, гэта 100%, але Before the Storm, можа быць, я паспрабую. Але так, можа яна мне зноў з першага раза просто не зайшла, можа мне вось другога раза зайдзе. Не ведаю, паглядзім. Ну вось, інтэрактыўнае кіно, гэта мне падаецца гульні прям для мяне, бо я не люблю штосьці вельмі хардкорнае. Не, мне падабаюцца хардкорныя гульні, потому што я вось зараз, як я казаў, што я гуляю ў Fallen Order, і ў Fallen Order ёсць закос на Dark Souls, я гуляю на самай моцнай складанасці, і мне ўсё яшчэ вельмі лёгка. Пачакай, Fallen Order гэта ж тая частка, дзе гэты акцёр з Мы Міллеры, не? Я не ведаю, чым ты. Ну, ось да Star Wars мне пакуль што. Ён же пакуль не выйшаў на свіче. Не. Ну, ось. Калі што, можа я набуду сабе True Colors. Ты яго набываў на Xbox сабе, так? Ну, ён ёсць у геймпасе. Калі што можаш взяць у мяне Xbox? Ну, вось. Калі што, то возьму у тебе Xbox і пагуляю True Colors. Таму што набываць гульню, у якую я, мажліва, не буду гуляць. Не, ты яе пройдзеш. Калі тебе спадабалася першая Life is Strange, ты яе пройдзеш, і я тебе не накідаў вельмі шмат спойлераў, таму для цябе будзе цікава гэта, таму што сюжэт там усё ж такі вось тое ж самае, там каля крымінал, усё ж такі дэтэктыўнае расследаванне, і вось гэта ўсё яшчэ цікава у геймплейным плане. То цудоўна. То паспрабуем тады. Што, сябры, вялікі дзякуй за тое, што вы нас паслухалі. Гэта было для нас незвычайна. Так, хацім вам нагадаць, што у нас усё яшчэ ёсць цудоўны тэлеграм-канал, дзе выходзяць лепшыя навіны. Таксама далучайцесь да нас на ўсіх зручных вам пляцоўках. Заставляйце свае падабайкі, ставце свае адзнакі, пашэруйце нас, дзяліце са сваімі сябрамі, бацькамі, катамі. Да пабачэння!